Ой, батьку. Я з Міленкевичем не сябраваў, мне он не вельмі быў сімпатычны. Я попробую сбегать за подмогой! Нет, нет, не иди туда. Здесь выигрышей будет не меньше. Итак, 5-й тур. Вітаю! Ви на каналі про найновшу гісторію Білорусі, і сьогодні я розкажу вам про 2006 год. Мене кличуть Павел Волотович. Можете підписатися на гэты канал ці поставити подобайку гэтаму відео. А ми починаємо. У студзені праходзяць першыя ў гісторыі незалежнай Беларусі падпольныя канцэрты. Падпольныя канцэрты былі характэрныя для Савецкага Саюза ў перыяд сярэдзіны 70-х да пачатку перабудовы. Звычайна на іх выступалі рок-гурты, якія не атрымалі гастрольных пасведчанняў. У выглядзе квіткоў прадаваліся разрэзаныя паштоўкі, а нарады міліцыі нярэдка датэрмінова перарывалі выступленне музыкантаў. У Беларусь сярэдзіны нулявых выбрала савецкая традыцыя не толькі вяртаецца, але даказвае сваю эфектыўнасць. З ліпеня 2004 года дзейнічаюць так званыя чорныя спісы, і выступіць у Мінску для гуртоў са спісу практычна немагчыма. Напрыклад, лідары рок-сцэны Нейрадзюбель некалькі гадоў запар граюць штомесячныя канцэрты ў мінскім пабе «Графіці», установе, якая ўмяшчае не больш за 50 чалавек. Пры гэтым канцэрты па дакументах праходзяць як творчыя вечарыны. Называць канцэрт канцэртам нельга. Спробы правесці канцэрты ў іншых установах звычайна заканчваюцца або адменай пасля званка зверху, або візітам МЧС за гадзіну да пачатку выступу. 11 студзеня 2006 года асабіста я выступіў адным з арганізатараў аднаго з самых першых падпольных канцэртаў у Беларусі. Мы прыйшлі да назірання, што зрыву канцэртаў вельмі моцна дапамагаюць афішы ў горадзе. Было прынятае рашэнне рэкламаваць канцэрты толькі праз інтэрнэт, без указання месца правядзення. Адрас клуба не друкаваўся нават на саміх квітках. Схема аказалася працоўнай. Канцэрты ніхто не зрываў. Наша Ніва сумна заўважае, што ў Беларусь вярнуліся брэжнеўскія часы. Забароны сярэдзіны нулявых будуць для рок-сцэны Беларусі дзіцячым лепетам у параўнанні з тым, што будзе чакаць яе пасля 2020 года. Пішыце ў каментарах, ці варта мне зрабіць асобны выпуск пра тое, як я рабіў падпольныя рок-канцэрты. 19 студзеня ў Нью-Йорку на конкурсе «Супермадэль свету» перамагае 17-гадовая мінчанка Кацярына Даманькова. Даманькова пачала свой шлях у мадэльным бізнесе яшчэ ў жніўні 2004 года, калі пакінула Менск ва ўзросце 15 гадоў і паляцела ў Лондан. Тамака яна здымалася для другагатункавых часопісаў і атрымлівала ганарар у 75 фунтаў у тыдзень. У Лондане яе заўважылі прадстаўнікі нью-йоркскага мадэльнага агенцтва «Форд». Яны дапамаглі Даманьковай зрабіць амерыканскую візу і прыехаць у США. Ехала я за победой, и когда, я помню, мама готовила что-то на кухне, говорит, ну что, говорит, какое место привезешь? Как думаешь? Я говорю, мам, только первое. Пасля перамогі дзяўчына вяртаецца назад у Беларусь знакамітасцю, але рэальнасць яе абуджае. Па словах Кацярыны, замест радасці і захаплення на радзіме яе сустрэлі зайздрасць і негатыў. Маладая топ-мадэль прымае рашэнне з'ехаць з Беларусі назад у Нью-Йорк і працягнуць сваю кар'еру там. У 10-м годзе Даманькова становіцца анёлам Victoria's Secret і прымае ўдзел у Victoria's Secret Fashion Show. У 13-м годзе Кацярына становіцца асобай маркі ніжняй бялізны Intissimi. 5 лютага ў Швейцарыі заканчваецца чэмпіянат Еўропы па гандболе сярод мужчын. Лепшым бамбардзірам на ім становіцца 24-гадовы беларус Сергей Рутенко. Праўда, выступае ён за зборную Славеніі. Выхаванец школы менскага аркатрона, Рутенко, мабыць, адзін з галоўных, калі не самае галоўнае, зорак у гісторыі беларускага гандбола. У 2001-м ён згуляў за зборную Беларусі, але потым пераехаў у Славенію, дзе ў 4-м годзе атрымаў славенскае грамадзянства і пачаў гуляць за мясцовую зборную. У 5-м годзе Рутенко купляе адзін з наймацнейшых клубаў у свеце – іспанскі «Сьюдад Реаль», з якім ён за 4 гады тройчы выйграе Лігу чэмпіёнаў. З-за квоты на легіянераў у чэмпіянаце Іспаніі у 8-м годзе Рутенку даводзіцца зноў змяніць грамадзянства, на гэты раз на іспанскае. Але на гэтым яго прыгоды не заканчваюцца. Ён вырашае вярнуцца ў зборную Беларусі і ў 10-м годзе становіцца яе капітанам. За сваю кар'еру Рутенко двойчы становіцца лепшым бамбардзірам Лігі чэмпіёнаў. У 13-м годзе будзе названы лепшым па ўсярэднім усяго света. Пасля заканчэння гульнявой кар'еры Рутенко вернецца назад у Беларусь і ўзначаліць яе тэнісную федэрацыю.
Для заўзятараў ён непрыемна запомніцца падпісаннем праўладнага спісу за гвалт у восень 2020 года. 28 лютага ў канцэртнай зале Мінск праходзіць чарговая рок-каранацыя, якая заканчваецца гучным скандалам. Галоўную рок-карону выйграе гурт Джей Морс. У першых шэрагах у залі знаходзіцца адзіны кандыдат ад апазіцыі Александр Міленкевіч. Па некаторых звестках планавалася, што менавіта ён будзе ўручаць карону. У краіне ўжо 1,5 года дзейнічаюць чорныя спісы музыкаў. Джей Морс на момант уручэння кароны адзін з самых вядомых і камерцыйна паспяховых гуртоў у краіне. Лідар гурта Уладзімір Пугач, відавочна узважыўшы усе магчымыя рызыкі ад гэтага ўчынку, адмаўляецца выходзіць на сцэну за каронай і называе акцыю палітычна афарбаванай. Праз 20 гадоў я запытаўся Уладзіміра аб гэтым учынку, і вось што ён мне распавёў. Калі зараз ты ўзгадваеш ту сітуацыю 2006 года, ты зараз неяк адчуваеш, што ты, калі бы на машыне часу вярнуўся, ты бы Зрабіў дакладна тое ж самае. тое ж самае зрабіў? Дакладна тое ж самае, да. То бок не... Не, я, калі гэта музычная прэмія, і калі яна скарыстоўваецца на выбарчую кампанію канкрэтнага кандидата, а ў мяне нават не запыталіся, ці падтрымліваю яго. Ну, гэта так не робіцца. Калі вы мне прапануеце паўдзельнічаць у кампаніі выбарчай, скажыце мне пра гэта. Я прыму рашэнне і скажу вам так ці не. Напрыклад, у 2020 годзе я сам прыйшоў да Бабарыкі і прапанаваў свае паслугі, калі патрэбна будзе нейкае прасоўванне. А от тады, у 2006 я з Міленкевічам не сябраваў, мне он не вельмі быў сімпатычны. Мне і ўсяго гурта зрабілася такое пачуванне, што намі карыстаюцца. Можа, у добрых мэтах, але я падкрэсліваю, зрабіў бы тое ж самае. Мне вельмі тады пагоршыліся адносіны з калегамі. Там пра мяне калісьці нешта напісаў і Саша Кулінковіч тады, што не падтрымаў наш дэмарш. Дарэчы, мы з ім амаль што да самай яго смерці сябравалі даволі моцна, нягледзячы на гэта ўсё. І з Лявонам тады ён таксама нас расчараваўся ў нас, але мы дагэтуль зараз сябруем. Час расстаўляе ўсё па сваіх месцах. 8 сакавіка за 11 дзён да прэзідэнцкіх выбараў на праўладным канцэрце за Беларусь выступае гурт «Сябры» і выконвае песню, якая падзеліць усю гісторыю ансамбля на да і пасля. Батька всех построить может, батька всех других покруче. У 97-м Эдуард Ханок на пару з тэкставіком Рыгорам Сакалоўскім склалі песню «Товарищ президент», где у припеве были радки «Товарищ президент, настанет тот момент, когда вам до конца поверят люди, сквозь пелену невзгод к нам светлый день придет, на Беларуси нашей это будет». Аднак гэты хіт прайшоў міма масавай аўдыторыі настолькі, што нават сёння ў інтэрнэце цяжка знайсці інфармацыю пра яго. Заслужаны беларускі ансамбль з 30гадовай гісторыяй выходзіць на сцэну і спявае пра нейкага бацьку, які ладно шыты крепко сложен и плохому не научит, и круче всех, и надежен, и спокоен, и просто хозяин в доме. Разведет легко обиды, он надежен и спокоен, только глянет сразу видно, кто у нас хозяин в доме. У прыпеве сябры прапануюць слухачу слухаць бацьку ў любы час сутак, у любым душэўным і фізічным стане. Слушай батьку. Слушай батьку. Песня выходзіць у эфіры нацыянальнага тэлебачання і робіць эфект бомбы, якая разарвалася. Ад такой таннай дубовай прапаганды аказваюцца ў шоку нават людзі далёкія ад апазіцыйных поглядаў. Камсамольская праўда напіша: будь гэта конкурс агітак за Лукашэнку, можна не сумнявацца, песня ўзяла б першае месца. Ярмоленка старэйшы разумее, што перабраў і літаральна на наступны дзень пачынае апраўдвацца, што песня наогул не палітычная. У нас у кожнай сям'і ёсць бацька, шмат каго так называюць, мае родныя мяне называюць бацька, але калі у кагосьці узнікаюць асацыяцыі з прэзідэнтам, што ж кожны думае ў меру свайго розуму. Але кіраўніка сяброў здае аўтар песні Олег Сорокін. Ён кажа, што песня прысвечана канкрэтна Александру Лукашэнку, і Ярмоленка першапачаткова пра гэта ведаў. Песня пасля выбараў больш выконвацца не будзе і назаўжды застанецца чорнай плямай на біяграфіі сяброў. У 2010 годзе на наступных прэзідэнцкіх выбарах яе поспех паўторыць песня «Саня останется с нами». Саня останется с нами, останется с нами, все будет окей.
Сябры, калі вы хочаце падтрымаць гэты праект, вы можете паставіць падабайку гэтаму відэа, напісаць каментар для прасоўвання, паслаць гэта відэа сваім сябрам, можа запосціць спасылку на яго ў сваім тэлеграм-канале, калі ён у вас ёсць. Ці вы можете заданаціць мне праз сервіс Buy Me a Coffee. Вашы донаты дапамагаюць мне рабіць новыя выпускі. Дзякую вам. 19 сакавіка у Беларусі трэці раз выбіраюць прэзідэнта. Трэці раз у выбарах удзельнічае Лукашенко, другі раз лідар ЛДПБ Сергей Гайдукевич. Апазіцыя прадстаўлена адзіным кандыдатам ад аб'яднаных дэмакратычных сіл Александром Міленкевічам і былым рэктарам БДУ Александром Казуліным. Лукашенко ў інтэрв'ю заяўляе, што ў перамозе ён упэўнены, бо нават апазіцыйныя апытанкі даюць яму вялікія адсоткі. У дзень выбараў яўка складае касмічныя 72%, лічбы супастаўныя толькі з выбарамі ў Савецкім Саюзе. Па дадзеных расійскага цэнтра Левады за Лукашэнку аддалі свае галасы каля 47% апытаных, за Міленкевіча каля 25-30. Афіцыйныя лічбы ЦВК Ярмошчыны: Лукашенко 83, Міленкевіч 6, Гайдукевіч 3,5, Казулін 2%. Беларускія сілавікі парыруюць. Цэнтр Левады наогул не меў права праводзіць ніякіх апытанняў і верыць можна толькі лічбам праўладнага экаома. Апазіцыйныя кандыдаты не прызнаюць вынікі выбараў і заклікаюць людзей выйсці на плошчу. Увечары на Менскай Кастрычніцкай плошчы праходзіць адзін з самых масавых мітынгаў у нулявых. У ім бяруць удзел ад 25 до 30 тысяч чалавек. Таксама ў мітынгу бяруць удзел Міленкевіч і Казулін, якія заклікаюць усіх сабрацца а 7 гадзіне вечара на наступны дзень. Увечары 20 сакавіка упершыню ў гісторыі Беларусі будзе усталяванае наметавае мястэчка, на усталяванне якога пратэстоўцаў відавочна натхніла памаранчавая рэвалюцыя ва ўкраіне. Сусветныя СМІ пільна сочаць за мястэчкам, яго рэгулярна наведваюць прадстаўнікі дыпламатычных місій еўрапейскіх краін. Сілавікі атрымліваюць наказ не разганяць мястэчка. Каналізацыйныя люкі завараныя, дастаўка ежы ў мястэчка спыняецца. Фактычна пратэстуючыя некалькі сутак жывуць у цэнтры Менска на марозе, у палатках, без каналізацыі і ежы. У ноч на 24 сакавіка, калі увага замежных СМІ аслабне, намётавае мястэчка будзе ліквідавана. Больш за 500 чалавек будуць арыштаваныя. Першая ў гісторыі Беларусі спроба аспрэчыць вынікі прэзідэнцкіх выбараў скончыцца нічым. У гісторыю яна ўвойдзе як джинсавая або васільковая рэвалюцыя. З 5 па 21 траўня ў Рызе праходзіць 70-й чэмпіянат свету па хакеі з шайбай. Зборная Беларусі на ім паказвае найлепшы вынік у сваёй гісторыі і займае 6е месца. У хакейным табелі аб рангах пасля развалу Савецкага Саюза ўсё стабільна. Многія гады ёсць 6 наймацнейшых каманд свету, гэта Канада, ЗША, Швецыя, Фінляндыя, Расія і Чэхія, ёсць зборная Славакіі, якую неафіцыйна лічаць 7-й, ёсць некалькі прэтэндэнтаў на месца ў топ-8: Латвія, Швейцарыя, Нарвегія, Нямецчына і Беларусь. Зборная Беларусі моцны серадняк, ёй дасталіся добрыя гульцы савецкай школы. Яны, канешне ж, з кожным годам сталеюць, новых не з'яўляецца, але беларусы яшчэ здольныя даць бой. Усё яшчэ на слыху легендарная перамога над Швецыяй на Алімпіядзе 4 гады таму. Зборная Беларусі прыязджае ў Рыгу пад кіраўніцтвам канадца Глена Хэнлона. У першым жа матчы беларусы сенсацыйна бяруць верх над Славакіяй 2-1, потым мінімальна прайграюць Расіі 2-3 і ў канцы папярэдняга этапа грамяць Казахстан 7-1. У наступным раўндзе падапечныя Хэнлона яшчэ мацней грамяць Украіну 9-1 і прайграюць шведам 1-4. У вырашальным матчы Беларусь вырывае перамогу ў швейцарцаў, якія першапачаткова разглядаюцца як мацнейшая каманда з лікам 2-1. У чвэрцьфінале Беларусь у сухую прайграе Фінляндыі 0-3, але зборная ЗША прайграе Швецыі яшчэ больш разгромна 0-6. Ад гэтага беларусы сканчваюць на 6-м месцы, апярэдзіўшы ЗША і Славакію. Галкіпер Андрэй Мезін трапляе ў сімвалічную зборную чэмпіянату разам з суперзоркамі НХЛ Сідні Кросбі, Александром Авечкіным і Нікласам Кронвалам. Прэсбол называе трэнера Хэнлона чалавекам года. Сябры, вы глядзіце выпуск пра 2006 год. Гэта першы выпуск, якога не было ў маёй кнізе #AMBY першы том. Першыя 15 гадоў найноўшай гісторыі Беларусі. Зараз ён у краме Кірмаш па суперзніжцы. Усяго 60 злотых. Сябры, не чакайце.
Ідзіце па спасылцы ў апісанні да гэтага роліка і купляйце сабе гэту цудоўную кнігу. 17 траўня паўабаронца лонданскага арсенала Александр Глеб стане першым і да гэтага моманту адзіным беларусам, які згуляў у фінале Лігі чэмпіёнаў. Бліжэй за ўсіх да фіналу былі Белькевіч і Хацкевіч, якія ў канцы 90-х у складзе кіеўскага «Дынама» дайшлі да паўфіналу. Арсенал гуляе супраць Барселоны на парыжскім Стад де Франс у прысутнасці 80 000 чалавек. Глеб выходзіць на поле ў стартавым складзе і гуляе практычна ўвесь матч цалкам. Арсенал вядзе 1-0 практычна да самага канца, але ў выніку прайграе 1-2. Праз 3 гады ўжо ў складзе Барселоны Глеб выйграе Лігу чэмпіёнаў, але ў склад каманды на фінальную гульню ён не патрапіць. А калі вы хочаце даведацца пра адзінага беларуса, які згуляў у фінале Кубка Стэнлі, глядзіце мой выпуск пра 2003 год. 16 ліпеня ў Мінску урачыста адчыняецца новы будынак нацыянальнай бібліятэкі. Дзяржаўная прапаганда назаве яе алмазам ведаў. У замежных СМІ будынак трапіць у топ-10 самых пачварных будынкаў свету. Лукашенка асабіста прымае ўдзел у адкрыцці і атрымлівае чытацкі білет пад нумарам 1. Будаўніцтва алмаза пачалося ў лістападзе другога года і ў ім прынялі ўдзел больш за 5000 чалавек. Праект аказаўся яшчэ савецкім. Будынак у дзіўнай форме перамог на конкурсе яшчэ ў 89-м, але ажыццявіць план змаглі толькі праз 1,5 дэкады. Прычына была банальная – не хапала грошай. Грошы на бібліятэку збіралі ўсёй краіны. У людзей часам фактычна спісваліся грошы з рахунку мабільнага тэлефона. $500 000 на будоўлю ахвяраваў асабіста Саддам Хусейн. У новай бібліятэцы 24 паверхі і 19 хуткасных ліфтаў. Аб'ём фонду больш за 10 мільёнаў экземпляраў, сярод якіх больш за 1000 рукапісных кніг. У тым ліку рэдкія асобнікі, датаваныя 11-15 стагоддзямі. У 2006 годзе сыходзяць з жыцця апошнія народныя пісьменнікі Беларусі. 25 ліпеня памірае 88-гадовы Янка Брыль, 17 снежня 81-гадовы Іван Навуменка. Імя Іван было самым распаўсюджаным сярод народных пісьменнікаў Беларусі. Яго насілі 5 з 9 удастойных гэтага звання. Іван Брыль быў адзіным, хто вырашыў выкарыстоўваць псеўданім Янка, працягнуўшы традыцыю Янкі Лучыны, Янкі Купалы і Янкі Маўра. Першапачаткова Брыль спрабаваў пісаць вершы, але яму яны асаблівага поспеху не прынеслі. У друку Брыль дэбютуе ў 38-м, у 46-м выходзіць яго першая кніга. У 52-м годзе ён атрымлівае дзяржаўную прэмію СССР. Мне вельмі пашанцавала на разумнае начальство. Там былыя падпольшчыкі, Железнякович, Царук, герой Савецкага Саюза, якія, уведаўшы, што значыць я пачынаючы пісьменнік, стварылі мне умовы. Кніга «Яс вогненнай вёскі» у соаўтарстве з Алесем Адамовічам і Уладзімірам Калеснікам ляжа ў аснову культавага фільма Элема Клімава «Ідзі і смотрі», а таксама паўплывае на творчасць Святланы Алексіевіч, першай беларускай лаўрэаткі Нобелеўскай прэміі. У 81 годзе Брыль стане народным пісьменнікам Беларусі. Праз некалькі гадоў ён прыме ўдзел у стварэнні БНФ. Брыль напіша, калі беларуса прымусілі быць беларусам, ён бы быў вялікім беларусам. Улады сціпла адрэагуюць на зыход Брыля. У ягоны гонар будзе названая ўсяго адна вуліца ў Менску. Іван Навуменка атрымаў званне народнага ў лютым 95-го, ужо пры Лукашэнку. У сваіх творах у асноўным пісаў пра вайну, даследаваў творчасць Купалы, у канфлікты з уладай і не лез, за што і быў прэміраваны. Пасля смерці гонар Навуменкі былі перайменаваны вуліца і завулак у Менску. Створана музейная экспазіцыя і надрукаваная паштовая марка. Пасля смерці Брыля і Навуменкі наступны народны пісьменнік з'явіцца ў Беларусі толькі праз 16 гадоў. У 22-м годзе указам Лукашэнкі гэтае званне атрымае генерал Мікалай Чаргінец. Упершыню народным пісьменнікам Беларусі стане расійскамоўны пісьменнік. 26 ліпеня з касмадрома Байконур адбываецца запуск першага ў гісторыі незалежнай Беларусі касмічнага апарата пад назвай «Белка». «Белка» расшыфроўваецца як беларускі касмічны апарат. Праект пачалі распрацоўваць яшчэ 3 гады таму, а сам 750-кілаграмовы апарат быў выраблены расійскім прадпрыемствам «Энергія» на замову Акадэміі навук Беларусі. Дзяржаўная прапаганда некалькі месяцаў рыхтуе беларусаў да гістарычнага запуску і нават параўноўвае яго з палётам Гагарына ў космас.
Белку на каляаземную арбіту павінен вывесці украіна-расійскі ракетаносьбіт Днепр. Акрамя белкі ён нясе на арбіту яшчэ 17 іншых мікраспадарожнікаў. На 86-й секунде палёту у Дняпра адбываецца аварыйнае адключэнне рухавікоў, і ён падае на паверхню зямлі за 25 кіламетраў ад месца запуску. Прэс-секретар Роскосмасу пракаментуе: зразумеўшы, што ракета «Носьбіт», якая выводзіць на арбіту, у тым ліку і першы беларускі мікраспадарожнік «Белка», страчана, Александр Лукашенко не праявіў прыкмет турботы альбо хвалявання. Ён стойка прыняў гэты удар лёсу. Расійскія СМІ адрэагуюць загалоўкам: «Белка упала, Лукашенко выстаяў». Страхавы урон у памеры 16 мільёнаў даляраў будзе кампенсаваны праз некалькі месяцаў. Другі беларускі спадарожнік атрымае назву «Белка-2» і будзе паспяхова запущены у ліпені 2012 года. 4 верасня на лейбле Sony выходзіць дэбютны альбом 20гадовай мінчанкі Таццяны Ліпніцкай. У падлеткавым узросце юная спявачка выступала ў аркестры пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга. Дарослую кар'еру Таццяна пачала яшчэ ў 17 гадоў, супрацоўнічаючы з гомельскім рэперам Сярогам. Дзеля гэтага Ліпніцкая адмовілася прадстаўляць Беларусь на яе першым Еўрабачанні ў 2004 годзе. Тады ж яна прыдумляе сабе псеўданім Б'янка. Першы альбом Б'янкі называецца «Рускі народны R&B», і менавіта так яна сама будзе называць свой стыль выканання музыкі. Дарэчы, ва ўкраіне альбом быў выдадзены пад назвай «Славянская R&B». Першы галоўны хіт «Былі танцы» займае першыя радкі хіт-парадаў. У наступным годзе Б'янка пераможа ў намінацыі «Лепшы хіп-хоп праект» на MTV Russia Music Awards. Б'янка неаднаразова заявіць аб тым, што Беларусі немагчыма пабудаваць вялікую музычную кар'еру з-за маленькага рынку і слабой індустрыі, але заўсёды падкрэслівае, што сумуе па родным Мінску. У гісторыі музыкі Б'янка застанецца як адна з галоўных папулярызатараў стылю R&B на тэрыторыі СНД, якая зрабіла гэты жанр масавым у нулявых. Увесь верасень 2006 года уся Беларусь сочыць за лёсам 10гадовай дзяўчынкі з дзіцячага дома па імені Віка Мароз. Яе прыемная італьянская сям'я адмаўляецца вяртаць яе дадому. Віка нарадзілася ў вёсцы Лагаза ў сям'і асацыяльнай жанчыны. У яе было больш за 10 братоў і сясцёр ад розных неўстаноўленых бацькоў. Калі Вікі было 2 гады, яе маці пазбавілі бацькоўскіх правоў, а дзяцей адправілі ў дзіцячыя дамы па ўсёй краіне. Праз некалькі гадоў яе маці загіне п'янай пад коламі аўтамабіля. Віка трапляе па праграме абмену ў італьянскую сям'ю з горада Генуя і ездзіць на адпачынак у Італію кожнае лета цягам 3 гадоў. 8 верасня Віка павінна вярнуцца з Італіі дадому, але прыемныя бацькі адмаўляюцца вярнуць дзіця. Яны спасылаюцца на гематомы на целе дзяўчынкі і на яе апавяданне аб тым, што ў дзіцячым доме да яе прымянялі фізічны, псіхалагічны, нават сексуальны гвалт. Віку хаваюць у будынку каталіцкага манастыра. Разграецца буйны міжнародны скандал. Праходзіць некалькі мітынгаў як у падтрымку вяртання Вікі, так у падтрымку яе італьянскай сям'і. Італьянцы дасылаюць відэа з Вікай, дзе яна на камеру кажа, што яна знаходзіцца ў бяспецы і з ёй усё добра. Апеляцыйны суд у Італіі разглядае скаргу на адаптацыю Марыі, менавіта пад такім імем праходзіць Віка Мароз у дакументах. Найбольш занепакоеныя фонды дапамогі дзецям Чарнобыля. Сітуацыя ставіць пад пагрозу дальнейшае існаванне праграмы абмена з Італіі. У тэорыі сотні альбо тысячы беларускіх дзяцей з чарнобыльскай зоны могуць пазбавіцца магчымасці ездзіць на лета ў еўрапейскія сем'і. Па рашэнні суда Віку адправіць назад у Беларусь, дзе ў канцы кастрычніка яе адаптуе беларуская сям'я. Італьянцы працягнуць трымаць кантакт з дзяўчынкай па тэлефоне, яна будзе называць іх татам і мамай. 29 верасня ў мінскім клубе «Бронкс» праходзіць першая вечарына Comedy Club «Мінск Стайл».
На хвалі поспеху маскоўскага праекта Comedy Club яго філіалы пачынаюць з'яўляцца ў розных буйных гарадах СНД. Першапачаткова у публікі невысокія чаканні наконт пераходу гламурнага гумару ў Беларусь. Тэлебачанне ў Беларусі да гэтага часу знаходзіцца ў першабытным стане. Беларускі шоу-бізнес у лепшым выпадку суправаджаецца эпітэтам калгасны. Акрамя у таго ў краіне лютуе цэнзура і амаль поўнасцю адсутнічаюць якія-ніякія селёбрыці. У мінскім камедзі дэбютуе 21-гадовы будучы галоўны комік краіны Слава Камісаренка. Ён выступае пад нікам «Скала» і паказвае нясмешныя мініяцюры ў дуэце «Скала» і «Размазня». Постой, Тед! Я видел, в соседнем доме горел свет! Я попробую сбегать за подмогой! Нет! Нет! Не иди туда! В соседнем доме выпускной БНТУ. Акрамя Камісаренкі, у мінскім камедзі упершыню на экране з'яўляецца 18-гадовы студэнт Беларускага дзяржаўнага эканамічнага універсітэта Андрэй Скараход, будучая зорка вышэйшай лігі КВН і маскоўскага Comedy Club. На гэтай жа сцэне пачынае сваю кар'еру і Яўген Булка, які пасля правальнай спробы стаць комікам перакваліфікуецца на доўгія гады ў вядучага тэлеканала АНТ. На соревнованиях по женскому синхронному плаванию он может задерживать дыхание до получаса. Андрей, заткнись всех на вес, под ваши аплодисменты. У зале сядзіць увесь беларускі шоу-бізнес: Паліна Смолова, Ірына Дарафеева, Ларыса Грыбалёва, Галіна Шишкова, Макс Алейнікаў. На адну са здымак запрашаюць нават гурт «Нейрадзюбель». Пад фанаграму яны выканаюць на сцэне кавер на Рамштайн пад назвай «Бухаст». Ужо з першага выпуска перадача аказваецца пад шквалам крытыкі. Крытыкуюць усё: жарты, монтаж, якасць трансляцыі, памяшкання, гасцей. Слава Камісаренка узгадваў: такога хейта, які выліўся на нас за гады існавання Мінск Стайл, я больш не бачыў ніколі. Нас ненавідзелі ўсе. Тамака быў рэжысёр, які п'яны мог прыйсці на здымку. Вось такая была атмасфера. Калі чулі пра Comedy Club, казалі: фу, ну і лайно. Я некалькі гадоў хадзіў па Менску ў капішоне, каб мяне ніхто не пазнаваў. Камедзі ў Беларусі праіснуе крыху больш за 2 гады і закрыецца незаўважна для ўсіх. У снежні адбываецца першы сур'ёзны канфлікт паміж Беларусю і Расіяй вакол паставак нафты і прыроднага газу. На працягу 2 тыдняў жыхары абедзвюх краін, а таксама большасці краін Еўразвяза назіраюць за баданнем кіраўніцтва Беларусі і кіраўнікамі расійскіх газавых і нафтавых кампаній. Лукашенка шмат гадоў паспяхова выкарыстоўваў схему газ у абмен на пацалункі, атрымліваючы паліва па ўнутрана-расійскіх коштах і эканомічы на гэтым мільярды даляраў. Беларусь атрымлівала газ па кошце ў 46 даляраў за кубаметр, як у Смаленскай вобласці. Гэтыя лічбы ведалі, дарэчы, амаль усе школьнікі ў краіне. Газпром вылівае на братушак цэбр халоднай вады. Цяпер будзе плаціць 105 даляраў за 1000 кубоў, з якіх 75 наяўнымі, а рэшту, так і быць, Расія возьме акцыямі Белтрансгаза, які расійскі бок ацэньвае ў 5 мільярдаў даляраў. У выпадку адмовы кіраўнік Газпрома Міллер пагражае адключыць Беларусь ад газу ўжо раніцай 1 студзеня. Лукашенко робіць ход канём і заяўляе, што ў такім выпадку Беларусь перакрые вентыль і расійскі газ не трапіць да пакупнікоў у Еўропе. Еўрапейцы з жахам назіраюць за канфліктам дзвюх братэрскіх дзяржаў і рыхтуюцца сустрэць Новы год без ацяплення. Лукашенко і Газпром у выніку падпішуць дамову літаральна за некалькі хвілін да наступлення Новага года. Але на гэтым канфлікт не заканчваецца, а разграецца з новай сілай, ужо ў іншай плоскасці. Беларусь, к примеру, ничего не предъявляет за землю, по которой проходят российские трубопроводы. В то же время во всех развитых странах принято за это платить, и немалые деньги. Скажем, в США рента акра земли под трубопровод может достигать $77. В Европе эти цифры разнятся, но транзитерам прекрасно известно такое понятие, как земельная рента. 1 студзеня Расія ўводзіць мыта на экспорт нафты ў Беларусь, а 3 студзеня Беларусь уводзіць сваё мыта на транзіт нафты ў памеры 45 даляраў. Далей падзеі развіваюцца як у серыяле. 6 студзеня Расія патрабуе адмяніць пошліну, 7 студзеня Беларусь адмаўляецца, 8 студзеня Расія перакрывае падачы нафты па трубах. Пасля напружанай тэлефоннай размовы між Пуціным і Лукашэнкам уначы 10 студзеня Беларусь здымае пошліны і на наступны дзень Расія аднаўляе транзіт нафты. Нафтагазавыя войны адновяцца ў 2010 годзе.
У 2006 годзе продажы латарэйных білетаў у Беларусі б'юць усе рэкорды. Уся краіна гуляе ў суперлато. Першы тыраж суперлато адбыўся ў лютым 2005-го. Да гэтага цэлае дзесяцігоддзе беларусы па нядзелях глядзелі, як у суседняй краіне вусаты мужик выцягвае бочачкі з мяшка і бадзёра усклікае: «Гусі-лебедзі, барабанныя палачкі, дедушкін сосед, топорики». Так узнікла ідэя манетызаваць народную гульню на сваёй глебе. Номер 36. Стоп, игра! Стоп, игра! В первом туре выиграла 5 билетов, каждые 3 миллиона рублей. Няхітрыя вылічэнні паказваюць, што ўсе дарогі вядуць у кішэню старэйшага сына Лукашэнкі Віктара. Хаця афіцыйна арганізатарам суперлато ён не з'яўляецца. На паперы арганізатар нацыянальнай спартыўнай латарэі, і на словах даходы ад суперлато ідуць на падтрымку беларускага спорту. Але менавіта ў гэты ж самы час зусім выпадкова Віктор Лукашенко становіцца адной з ключавых постацяў у беларускім спорце і ў тым жа 2005 годзе пачынае ўзначальваць беларускі прэзідэнцкі спартыўны клуб. Кожны тыдзень беларусы па ўсёй краіне масава скупляюць мільёны латарэйных білетаў і зачаравана закрэсліваюць лічбы перад экранам у надзеі выйграць кватэру. Не жалейте своих ладоней, здесь выигрышей будет не меньше. Итак, 5-й тур. Гэта быў 2006 год. Калі вам спадабаўся гэты выпуск, вы можете падпісацца на мой інстаграм, падпісацца на гэты канал, напісаць каментар пад гэтым відэа, заданаціць на развіццё праекта ці набыць папяровую версію маёй кнігі. Да наступнай сустрэчы, сябры! Жыве Беларусь!